Гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Я Курт Пруфер. І мне калісьці так доўга не даплачвалі браты топ, што я стаў працаваць за попел. Але ладна я, нямецкі інжынер Курт Пруфер. Як апраўдаюцца габрэі, камуністы, ваеннапалонныя, што будавалі печы па маіх чарцяжах для Дахау, Бухенвальда, Асвенцыма, Маутхаузена, Магілёўскага гета. Гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Попел на вокнах, падлозе, сталах, талерках. Попел не вызначыць узрост, пол, сваяства, невінаватасць. Гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Я ўвогуле не пераношу спёку пасля 45-го. Я найлепшы інжынер фабрыкі Топфы сыны. Але гэта не я сяджу на балконе восеньскай спёкай. Я ствараю попел 24 гадзіны. Попел не пахне газам. Попел пахне перспектывамі і поспехам. Калі не я, дык хтосьці іншы. Іх так многа, як туфель, зубоў, дзённікаў. Просто попел. Нават пад страхам гулагу ўсё адно б. Бо хто, калі не я? Thank you.